Гей, прывітанне! Сёння разбіраем DMX контроллер 384. Ён на 16 такіх фейдераў. Цікава, што ўнутры, і будзем яго перарабляць на Wi-Fi DMX. Гэта па беспроводу кантраляваць прыборы. Вось такі ён унутры. Далей, паглядзім мінімальны вольтаж, колькі патрэбна гэтаму кантролеру. У нас ёсць зараз каля 9 вольт. Усё працуе добра. Прыкладна 1/10 ампера. Менш за ват гэты кантролер патрабуе, таму яго лёгка перавесці на акумулятары. І надоўга будзе хапаць. Далей, 7 вольт. 7 вольт, усё працуе. Далей. 6 вольт. О, усё нешта не то. Не працуюць светавыя прыборы. І міргаюць лямпачкі. Вяртаем. Крыху вяртаем. Не. Яшчэ мала вольтажу. Дысплей. Вось так вось. О! 6,9 вольта. Гэта, напэўна, самы мінімум. Не. Міргаюць. Малавата. Сем і 0 вольта. Гэта самы мінімум для працы гэтага прыбора. А калі паставіць 8 вольт, то 100% будзе працаваць. Вось так вось я Wi-Fi DMX прыбацаў. Далей будзем правяраць, як працуе прыбор без провода. Без DMX правода. І паглядзім, ці працуе. Ох, якая прыгажосць. Wi-Fi DMX прыёмнік, ці WiDMX, і WiDMX контроллер. Усё працуе. Я лічу, што крута атрымалася. Всё, падабайка і да пабачэння.